Еўрарадыё.фм. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё і праграма «Такога вы не чулі». Маша Калеснікава пры мікрафоне. Я вельмі радая сёння вітаць у нашай студыі класны мінскі гурт «Телепорт». Прывітанне, хлопцы. Прывітанне. Хлопцы зараз займаюцца падрыхтоўкай да выхаду свайго новага альбому, другога па ліку. Ён называецца... Падвойнасць. Падвойнасць. Класная назва, дарэчы. Але чамусь на 3 мовах будзе альбом. Ну, да, у нас будзе... Я думала, што падвойнасць, значыць, 2 мовы. Усяго падвое. 3 мовы будзе толькі Deluxe Edition. Гэта самым... Трэба размаўляць у мікрафон. Гэта самым шчодрым данацерам будзе такая лафа. Ага. А так, ну, будзе такой Edition звычайны будзе на 2 мовах. Окей, так, пра данацераў і ўсё так... Гэта я хвіліну назад толькі прыйду. Ага, добра, давайте пра гэта пазней, а зараз давайте прадставім трэк з гэтага новага альбома, я так разумею. Да, гэта вось мы зараз выканаем трэк, які называецца «Акіян» з новага альбома. Клас, паехалі. Зоркі ў небе, чорны аксаміт. Тоне бераг, я гляджу зеніт. І няма надзеі, хто заўважыць след. Вечность надо мной сусвет, мой сусвет, ход як тень промелькне, пропаде, ход як тень тягне вверх без надей.
свеце, і хто заўважыць след. Низе вечность надо мной сусвет. Гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі». Гурт «Телепорт» сёння завітаў да нас з новым трэкам «Акіян». Трэк гэты увойдзе ў другі па ліку альбом каманды. Альбом называецца «Падвойнасць». І, дарэчы, чаму падвойнасць? Ну, Вы ўвогуле прыгожым альбомы называеце «Маўкліва». да, маўкліва і падвойнасць. Ну, мы не знизили планку, я лічу. Хаця б назва будзе прыгожая. Ну, таму што у нас такое вось усё наше жыццё, яно такое падвойнае. Мы жывем нібы ў гасцях. У нас там мовы сваёй быццам бы няма, а яна ёсць, а як бы няма. Там валюта у нас, мы ўсё там даляры, а у нас рубель беларускі. У нас нейкая такая вось в галаве падвойнасць натуральна. І гэта калі капнуць глыбей, гэтая падвойнасць, яна ва ўсіх сферах жыцця назіраецца. І вы такія псіхолагі вырашылі пра гэта распавесці музычна. Там шизофренія, там падваенне асобы. Ну, все пра падваенне асобы, дарэчы, таксама песня будзе ў альбоме, так што тут падвойнасць, яна будзе прадстаўлена ў асартыменце. Окей, 12 трэкаў, гэта ж так шмат. Ці вы так у 15-м годзе выпусцілі «Маўкліва» і вырашылі, што вось за 4 гады ўжо назбіралася гэтых песень, усе яны вартыя, усе яны пра падвойнасць, таму трэба ўжо загрузіць па поўнай слухача. Просто, ну, на маё меркаванне 12 трэкаў гэта вот сама то. Нават больш. Я люблю увогуле, каб там 2 CD. Ну, просто сучасныя альбомы я так пачынаю слухаць, а ён скончыўся. 25 хвілін і ўсё. Ну што это такое? Ціма беларускіх. Я так не люблю. Я люблю, калі ты пачаў слухаць, то ты ўжо слухаеш. Каб яно... Я люблю там доўгія творы, там літаратурныя, там на 1500 старонак, там «Властелін калец». Я хоць ты сеў, читаеш, там слухаеш музыку, а тут плей націснуў і праз 30 хвілін ўжо нешта трэба іншае шукаць. То бок 12 трэкаў і ўсе яны доўгія таксама такія? Разважныя? Ну, яны такія, у нас у гэтым альбоме не будзе там 7-хвілінных твораў. Яны такія 4,50, там 5,50. Ну, то бок, можна будзе сесці, нармальна паслухаць і разняволіцца слухачу. Ну, да. Окей, вы вырашылі запісаць кружэлку на крутой студыі ў Кіеве. Ну, да. Трымаеце марку. Ну, час ідзе, хочацца і на студыі папрацаваць. Мы ўжо не хлопчыкі такія. Хацелася проста вось адчуць гэтую атмасферу ў студыі сапраўдную. А дагэтуль вы першы альбом, нагадаеце, пісалі? Мы пісалі сваімі сродкамі. Мы пісалі і у нашага бубнача дома у Бігомлі, студыя Бігомлі Рекордс, дарэчы, і лейбл адпаведны, Бігомлі Продакшн. Дзе толькі мы яго не пісалі, і у гаражы, там, дзе мы рэпетавалі, там мы запісвалі вакал, і дома нешта прапісвалі. Так. А зараз вырашылі ўжо ўсё зрабіць салідна, і тым больш на студыі, дзе працавалі Акіян Эльзы, Джамала, так? Да, ну вось асноўную частку мы там запісалі, мы запісалі за 3 дні гэта ўсё, там барабаны, бас, гітару, а потым нешта тое, што мы не маглі адначасова запісаць там, мы запісвалі ўжо ў Менску на студыі Эверест, хвілінка рэкламы, Эверест, хорошая студыя, і што, дзе мы яшчэ? Клавішы мы часткова запісалі ў хатніх умовах. Задаволеныя вы ўвогуле працэсам, як усё прайшло, што атрымалася? Гэта зусім іншы падыход да запісу. Калі ты працуеш на студыі, асабліва калі ты плаціш досыць вялікія грошы за яе, ты адразу пачынаеш лепш граць. Вось, і мы літаральна за 3 дні ўсё зрабілі тое, што ад нас патрабавалася ў Кіеве. І на студыі Эверест я таксама за 2 гадзіны запісаў 12 трэкаў гітары, і за 23 дні я запісаў вакал. І ўсё астатняе, вось гэта
всякія нюансы там, што з гэтым далей рабіць. І таму вы вырашылі звярнуцца да сваіх прыхільнікаў, да аматараў беларускай музыкі. Так, як там напісана у вас у рэкламе? Нешта пра сусвет, пра лепшы гурт у сусвеце? Было такое? Лепшы альбом у сусвеце? Пачакайце, ці это ўжо мне мерэшыцца? Всё можа быць. Окей. І вы вырашылі таму ўжо майстэрынг і звядзення зрабіць з дапамогай аматараў вашай творчасці? Да, проста грошы скончыліся, якія у нас былі на запіс. Потому что нам, мы выиграли басовішча, нам басовішча подкинуло гроши, и там еще некалькі концертов мы сыграли, за якія нам заплатили, и мы зрабілі запіс за заробленыя музыкай грошы. І хацелася прыцягнуць яшчэ людзей, якія неабыякавыя да нашай творчасці, каб яны і трошачкі нам у матэрыяльным плане дапамаглі, і яшчэ іх падцягнуць да нас, зацікавіць, каб... І ў выніку атрымаецца якасны альбом сусветнага ўзроўню. Вось я гэта нашла. Ну, калі будуць актыўныя людзі дапамагаць нам, то, канешне, атрымаецца выдатны альбом. Класна. Хто прыдумляў лоты? Шчыра, сябры, гурт на Улей-Бай прапануе класныя абсалютна лоты. І калі это ўсё прачытаць, абавязкова хочацца дастаць з кішэні 7, 9, 14, 16, 26, а можна нават 81 дранікі з тэлепортам. Дранікі, гэта я раю вам просто. А хто робіць з вас дранікі? Ці это сумесная творчасць? Мы все робім дранікі па старажытнай тэхналогіі, просто па ГОСТу просто. А старажытная тэхналогія гэта пакуль сакрэт? Гэта сакрэтная тэхніка. З цыбуляй ці без цыбулі? З цыбуляй, конечно. Гэта адзінае, што я магу вам раскрыць. У нас на Полесье без цибули. У вас яна, мабыць, не расце, просто у вас там занадта вільготны клімат. Окей, ладно. Тут яшчэ лот 333. Напишем музыку для вас. З задавальненнем напишем. У сваёй стылістыцы ці, напрыклад, як, не ведаю. Ну, шансон, я думаю, што наўрад ці атрымаецца, але ж нешта падобнае можем. Тут, карацей, ёсць яшчэ лот для айцішнікаў. Назовем альбом тваім імем і прозвішчам «Ой, айцішнік» 4500, калі выкласці. І што рэальна не будзе падвойнасці, а будзе айцішнік, альбом айцішнік. Нас за язык ніхто не сагнуў. Падвойнасць і імя айцішніка. А раптам у яго будзе падвойнасць прозвішча. Михал падвойны. Не обязательно айцішнік. Слухайте, і у нас зусім мала, на жаль, застаецца часу, мы не можам з вами патрындзець доўга. Шкада, конечно. Не, я хотела там яшчэ нешта такое. Пачакайце. Ну, паход у кіно з басістам, гэта, канешне, добра. Гэта папулярны лот, карыстаецца попытам ужо яго. Фотосет ад клавішніка Сергея таксама. Вось, гадавы абанемент на канцэрты на 2 персоны. І я ўжо вас пыталася, што з канцэртамі ўвогуле? Один концерт на год? Ну, не, натуральна ж не. Вось у гэтым годзе, у гэтым сезоне будзе шмат канцэртаў. Так што можна задумацца аб гэтым лоце. Гэта будзе нешта вялікае? Вось у нас, дарэчы, яшчэ другая хвілінка рэкламы. У нас будзе 14 сакавіка канцэрт у TNT. Гэта будзе адбор на фэст «Файнае место». Класна, я за вас галасавала, я ўжо ры. Клас, супер. Ага. Дзякую. Ладно, сябры, заходзьце на Улей-Бай, там ёсць краудфандынг, каб дапамагчы гурту «Тэлепорт», аднаму з найлепшых беларускіх гуртоў, сур'ёзна вам кажу, запісаць другі альбом і выпусціць. Вось, лотаў шмат. І так, хопіць усім і ідзем на канцэрт 14-го, так? Абсолютно. Все, дзякую вам вялікі, што завіталі. Шчасліва.